Один ключ открывая и квартиру, и сауну, и сарай. Каля 300 євро прийом врача 20 хвилин. Шикарно в Финляндии живется. Счастливые такие, и потом так, ты хочешь убить своих всех родственников? Да. Я Кирилл, живу в Хельсинки, в Фінляндію переїхав у 2008 году. Працюю медбратом уже коли 9 років і скончую едукацію на інженера автоматизації. Я і в Білорусі цікавлюся медициною. Не отрималося попасть у худкую, але ж медбрат так само мені здавався вельми цікавий, отримав вельми шмат различного досвіду. І в мене внутрішня така потреба допомагати людям. Мы находимся у Хельсинском центральном больничном регионе. Здесь сконцентрованы усі головные центральные больницы, лаборатории. Моя праца заключалась 8 годов у тим, що я працював у державному секторі, і один опошній год я працюю у приватному секторі. Я приходив пацієнту, наприклад, від раниці, коли це пожилий пацієнт, допомагав прочнутися, будив його, відправляв його у прибиральню, сам подогрівав йому їжу, ставив ліки. Були такі люди, яким потрібно було тільки дати ліки. Ті, наприклад, різні прив'язки ран. Це для мене вельми цікаво, бо в Фінляндії колосальні технології. Вони приміняють різні насоси, які роблять вакуум. Вони так само приміняють лічинки мух для лічення ран. Звучить вельми так жахливо, але ж на самій справі це вельми цікаво. Вони в таких маленьких пакетиках, вони вирішені в спеціальних лабораторіях, вони вельми чисті і стерильні. Ці пакетики кладуться у рану чоловіку, і вони не можуть виповзти з цього пакетика, але ж ртами вони поїдають тільки відмерші клітки, а живі клітки вони не трогають, вони так вельми збирательно кушають. Коли, наприклад, я скальпелем жадаю очистити рану, мені так добре не вийде. Я вельми шмат буду здимати здорові тканини. Мені здається, саме коштовний уход за рани на сьогоднішній день у Фінляндії. Часто слыхав неякі такі дренні відгуки від білорусів, які скаржаться, ну ось в Фінляндії нічого не отримати, ніяку допомогу, тільки бурану виписують. Буран – це ібупрофен, коли нешта болить. А на самой справе гэта так і не, бо калі чалавеку патрэбна хуткая медыцынская дапамога і яго сур'ёзная праблема, яму кажуць вельмі кваліфікаваную дапамогу. Але ж звычайная прастуда ці неяк штосьці баліць, цяне, так, звычайна гэта пройдзе само. Хуткая прыязджае толькі тады, калі трэба рэальна хуткая дапамога. Звычайна спачатку прыязджае машына з фельдшерам і медбратам скорай дапамогі без вадзіцеля. Оба гэтых сотрудніка имеюць права, і яны водзяць машыну пасменна, калі другой працуе з пацыентам. Калі гэтыя два чалавекі не могуць справіцца, яны вызываюць дапамогу, тады прыязджае другая машына, яна меншая па памерамі, у ёй не памяшчаецца пацыент, і там толькі медицинское оборудование. Тады можно экстренно все зрабіць на месцы, прям операцию. Потом пациент перемещается в больницу, его там стабилизируют, проводят некие операции. И не так, как у Беларуси, ляжыць неделями, месяцами, годами, а іх стараюцца як можна хутчэй адправіць да хаты. Нахаджэнне ў госпіталя гэта влячэ за сабой дадатковыя затраты государства. Плюс гэта не вельмі добра для пацыента з пункта гледжання выздараўлення. У яго няма матывацыі самому уставаць з краваці, гатаваць ежу, неяк так врушыцца, а движэнне гэта заўжды жыццё. І вось гэта нахаждэнне дома, мне здаецца, яна на самой справе вельмі так стымулюе более хуткае выздараўленне, чым лежанне ў госпіталю і магчымасць яшчэ прыхваціць нейкую хваробу ад суседа ў палаце.
Калі чалавек прыязджае ў Фінляндыю, і ён працуе ў Фінляндыі, плаціць налогі, яму робяць кела-картачку, гэта картачка сацыяльна-медыцынскага страхавання. Яна пакрывае все дзяржаўныя расходы на медыцыну. Таму для чалавека адкрыты ўсе паліклінікі, ўсе больніцы, ён там получае вельмі кваліфікаваную помощь. Можа, не вельмі хутка, але ж ён яе атрымае. Другі варыянт медыцыны – гэта прыватны сектор. Гэта вельмі так не танна, каля 300 евро прыём врача 20 хвілін. Але ж вельмі шмат фінаў дзесь абращаюцца ў прыватныя страхавыя кампаніі, пакупаюць страхоўку на жыццё, і ў гэтым страхоўкі ёсць такі момент, калі чалавек аплачвае нейкую суму самастойна. Заўжды там на год гэта можа 600 евро быць, 700 тысяч, неяк так яна вар'іруецца ад страхавой фірмы і паслуг. А пасля гэтага ўсе паслугі будзе пакрываць страхавая фірма, нават калі звяртацца ў прыватны сектар. Дактары, якія працуюць у прыватным сектары, яны заўжды працуюць і ў дзяржаўным сектары. Адзін і той жа прафесіяналізм. Але ж на маём досведзе магу сказаць, што так, як і ва ўсіх странах, як і ва ўсіх сферах, ёсць прафесіяналы па сваёй працы, якія табе ідэальна все зробяць. Але ж ёсць тыя, якія проста вось так, ну, так, прыхадзі заўтра, ўсё ў цябе будзе добра. На жаль, нічога гэта не дапамагае. Адносіны да медыцынскага персаналу вельмі розныя. Звычайна пацыенты, яны больныя, у іх свае праблемы, яны заўжды недовольны. Канешне, ёсць палажытельныя добрыя отзывы, водгукі, звычайна, калі пацыент атрымлівае добры уход і выйдзе на выздараўленне. Самая такая веліргірованая гэта будзе праца ў хуткай. Там вельмі кваліфікаваныя спецыялісты, яны вельмі моцныя ў сваёй сферы. Калі я сам пытаўся паступіць на фельчара хуткай дапамогі, там было ўсяго 18 мест набор, а жадаючых было каля 2500. На жаль, я не быў лепшым из гэтага 2500. Некаторыя фіны атрымліваюць адукацыю, напрыклад, у Эстоніі. Легче паступіць, але ж адукацыя магчыма таксама на ангельскай мове. Яны вось атрымліваюць дапамогу таксама ад фінскага государства, калі ты абучаешься ў другой стране на высшее образование. Калі работаеш у дзяржаўным секторе, вельмі проста получаць вялікія заробкі. Государственный сектор готов пераплачваць табе за твой сверхурочную працу. У частным секторе зараз я працую, і там мой работодатель вельмі клапоціцца, каб не пераплаціць мне лішнія грошы, поэтому я больш аддыхаю, чым працую. Малодшы персонал медицинский без ніякага опыту получае зарплату от 2300 евро. За воскресенье люди получают двойную зарплату, за праздники так само. Калі глядзець ужо врача, то доктор гэта каля 3700 і вышэй. Калі гэта вельмі узкі спецыяліст, ён можа получаць і все 12 и 10 тысяч. Да, были сумасшедшие. Смотри, как людно-то. Вельмі добра, вельмі жарко. У гэтым месцы 3 сауны па-чорнаму. Калі топяць, весь дым ідзе ўнутр, таму ўсе сцены ў сажы можна памаляваць, калі ўзяць пальцам па сцяне, намаляваць нешта. Вусы, бараду, ці бровы падвесці дзяўчыну. І яшчэ пасля таго, як кажу гэтую сауну, яшчэ пару дзён у душы адчуваецца запах дыма, костра ад волос и тела. Приезжайте все в Финляндию насладиться сауной, природой, спокойствием. Скажи, почему Финляндия считается одной из самых счастливых стран? В Финляндии все базовые потребности закрыты. Да, бесплатное образование, бесплатная медицина. Бесплатное жилье, бесплатная еда. Социальная помощь. А ты не делал хоть от авто? Пожелания об уходе? Нет, зачем? Я еще молодой, куда мне? У меня ж в пожелании об уходе написано, что если я буду больной, немощный, не соображать, что делать, то применять активную эвтаназию. Пассивная есть эвтаназия. Есть активная эвтаназия и пассивная. Что значит пассивная? Пассивная эвтаназия – это когда не лечат человека, а просто обезболивают, и он умирает сам. А активная эвтаназия – это когда человека убивают уколом. А как ты относишься к активной эвтаназии, чтобы именно так
Положительно. Но если человек старый уже и не соображает ничего, и мучается, А ты бы одобрил ее для какого-нибудь своего близкого человека? да, если человек мучается, А для себя? я об этом не думал никогда. Нет. А, для себя нет? Шикарно в Финляндии живется, да? Счастливые такие, и потом так. Ты хочешь убить своих всех родственников? Да, а сам нет, а мне не надо эвтаназию. Да, любимая тема. Да, моя любимая тема. Смерть. Когда-то меня спрашивал, где нетипичная видеобаня? Но где? В барах. А, точно. В барах есть у нас бани. Даже есть в центре, теперь открыли же новую. Да, на главной улице. И люди в халатиках такие топ-топ-топ идут в бар. Часть людей в баре сидит, а часть ходит в баню. Ну или одновременно тоже можно. Ну там, наверное, еще хмелеешь быстрее. Что жарко, это так Ну весело, да. и весело. Финны все очень законопослушные. Если сказано, на бумажке написано так, значит, скорее всего, они будут делать так. Да, они уважают правила, большинство. Что делать? А, сигареты? Я сейчас на паузу поставлю видео, хорошо? Do you speak English? Little bit. You can smoke here. If you want smoke, you can go to this place. Поняла тебя? Ну, надеюсь. Если нет, то я вон позову зелененькие жилеты. Пераехаў я ў Фінляндію ў 2008 годзе, калі мне было 20 гадоў. Прыехаў я на працу на завод тэхнікам на производстве. Сустрэлі мяне цёпла. Цёкіла вельмі маленькі горад, у ім каля 6000-7000 жыхароў. Зараз мы знаходзімся ў самым цэнтры гэтага маленькага гарадка Йокіло. Здесь мы бачым звычайны бар, які вечарам напаўняецца сваімі пастаяльцамі. Здесь заправка, пару вялікіх крамаў, якія людзі ходзяць, закупаюць звычайную ежу. У выходныя прыязджаюць фермеры, якія прадаюць сваю бульбу, ягады. Калі я, як і звычайны чалавек, забалеў ангінай, я пашоў напрямую ў аптэку купляць лекі, антыбіётыкі, але ж мне адмовілі, бо ў Фінляндыі нельга купіць антыбіётыкі без дазволу рэцэпту врача. Аптэкарша закрыла аптэку і адвяла мяне ў паліклініку, якая знаходзіцца 300 метраў адсюда, запісала мяне к врачу. Упершыню ў Фінляндыі я пазнаёміўся з сістэмай, якая гатуе машыну для таго, каб раніцай сесть, завязці і паехаць. Даже калі на надвор'і мінус 40 градусаў, вось такія коробачкі, у іх стаіць звычайна две розеткі на два месца. І там ужо тэн абгрявае мотор для таго, каб яна ўжо была ад раніцы цёплая. Там стаіць таймер, на якім чалавек выбірае час, каб машына была гатова. Гэты абагрэв звычайна ўходзіць у кошт паркінгу. Паркінг, калі на вуліцы, ён каштуе каля 10 еўро ў месяц, калі ён закрыты, дзесьці ў памяшканні можа дахадзіць до 40. Больш популярны становяцца электрамабілі, і таму можна пабачыць мадэрнізацыю на некаторых паркоўках. Яна ўжо такі больш вялікі яшачак з разнымі лямпачкамі. Звычайныя фінскія качэлькі, якія стаяць амаль што ў кожным двары. Я іх называю бабушкіны качэлькі, бо на них звычайна сядзяць людзі сталага ўзросту і так павольненька раскачваюцца. Зараз у Фінляндыі час адпачынку. Цэнтр Йокілы, маленькага горада, але ж вадаёмчык з абарудаваным пляжам, з абарудаванымі раздзевалкамі, перадвалкамі, дзе можна спакойна пераадзецца. Гэта мяне вельмі падкупляе. А здесь таксама вельмі добра бачна інтэграцыя прыроды і людзей. Людзі купаюцца на пляжы, і такія качкі, яны возле цябе плаваюць. Нарэшце я толькі ў Фінляндыі дазнаўся пра тое, што нельга карміць качак батонам. А вось хтосьці забыў ручнік. Звычайна становішча, што в Фінляндіі нехта штосьці забывае, і яно ляжыць, пака хазяін не вернецца. Калі я
пераехаў у Фінляндію, мяне была асноўная мэта гэта зарабіць грошы, потым вярнуцца ў Беларусь, пабудаваць дом, пастроіць сваё жыццё там. І гэтага не здарылася, і мне вельмі пашанцавала, што я пераехаў у Фінляндію, я пераехаў сюды на ўсё гатовае. Мне работадатель прадставіў і кватэру, і машыну, на якой я дабіраўся да працы за 10 хвілін. Але ж у гэтага былі свае мінусы. Гэта быў вельмі маленькі бізнес, правы работнікаў там не вельмі так соблюдаліся. Але ж мне падабалась Фінляндія. Калі я атрымаў сталы від на жыхарства, пашоў вучыць фінскую мову і решыў стаць абычным медбратам. Мы прыйшлі да таго месца, дзе я жыў у Фінляндыі першы час. Мы бачым гэты белы дом. Ён на самой справе адзін з самых вялікіх у гэтым гарадке Йокіла. Ёсць прачечная, сушыльня, спортзал, даже библиотека была маленькая. На самом верхнім паверсе там ёсць сауна. Калі зімой шмат снега, вельмі прыемна было выходзіць з сауны, лажыцца ў снег, які на крышы. Калі я туды прыехаў, я нічога не ведаю ні пра якія правілы карыстання. Калі я прыхадзіў стирать свое белье, нікога не было, я закидывал свое, потым прыходзіў і маё белье уже было вытянуто. І наём журнал з ручкой, куды трэба было записываться. Быў выпадак, калі я забыў грошы дома і купляў у краме ежу. Кассирша сказала: нічога, я ведаю, хто ты, твой сосед, мой сябар, прынесеш заўтра, все будзе добра. Жыў я гэтай кватэры 6 гадоў, пачаў шукаць сваё жытло, я паглядзеў, што кошты за кватэру здесь не вельмі адрозніваюцца ад цэнтральнага рэгіёну Хельсінкі. Таму я вырашыў пераязджаць туды. У Хельсінкі знаходзіцца самае паўночнае метро ў свеце. Яно звязвае два гарады Хельсінкі і Эспа. Метро вельмі працуе зручна, вельмі рэдка здараюцца нейкія абставіны, калі метро спазняецца ці перастае хадзіць, але ж калі гэта адбываецца, гэта вельмі вялікі калапс. У Хельсінкі ходзяць тры розныя цягнікі, розныя па часе производства, самыя старыя, і таксама можна пабачыць у кліпе Blink Funk MC з Рейстайла. Кліп моє дзяцінства. Я вельмі так быў уражаны, калі пабачыў кліп і убачыў, што гэта таксама тыя вагоны, у якіх я езджу. Жывя у Фінляндыі, я ніяк не быў палітычны, адпусціла тэму Беларусі, але ж у 20-м годзе неяк так падштурхнула мяне, уразіла дзейнасць беларусаў унутры Беларусі, мне хацелася ім дапамагчы, неяк быць разам. На сённяшні дзень мяне ўжо нічога не звязвае з Беларусю, я вельмі свабодны, адчуваю Фінляндыі сабе вельмі бяспечна і магу рабіць і казаць тое, што я лічу. Сёння я сустрэўся з фінскай журналісткай Інгрид. Рабілі з ёй розныя праекты, такія як паштоўкі палітвязням і другія актыўнасці, звязаныя з беларускімі пратэстамі. Яна вельмі цікавіцца тэматыкай Беларусі і вельмі актыўную ў гэтым плане. Mitä mieltä olet, kun toi Lukashenko alkanut vähän vapauttaa? Merkitsee vielä mitään, mutta tietenkin toivon, että kaikki vapautuisi niin nopeasti kuin mahdollista. Ja saisin nähdä Larissan ja Jauhien täällä Suomessa, koska nehän oli tulossa tänne. Kerro mulle, miten toi kieli, onko sulla ruotsi tai suomi kieli vahvempi? No mähän on oikeastaan ruotsinkielinen, eli olen suomen ruotsalainen. Onko sitten toi ruotsi, se on sama kuin Valko-Venäjä ja Venäjä, se on Suomi? Ei, siis me ruotsinkieliset täällä Suomessa, me ollaan kyllä ihan suomalaisia. Et mulla on kyllä aina Suomen lippu ja olen siis hyvin silleen suomalainen, mutta enkä tiedä paljon mitään Ruotsista, en tiedä mitään kuninkaallisista. Ja kotona puhut ruotsia? Ja olen käynyt kaikki koulut ruotsiksi. Ja Suomi on kaksikielinen maa, eli suomi ja ruotsi. Mä huomasin, että sulla on aina joku Valko-Venäjän merkki mukana. Mitä se tarkoittaa sulle? No, koska mun ystävät on vankilassa, niin mun mielestä on tärkeää muistaa niitä koko ajan. Tavataan netissä ja muistetaan Larissaa ja Jauhienia, jotka on, ja ne tietää myös siellä vankilassa, että kello 10 tiistaisin niin meillä on kokous. Eli ne voi myös telepaattisesti olla mukana. Mahtava kuulla. У Фінляндії вельмі паважаюць прыроду. Калі чалавек прылятае у Хельсінкі, першае, што ён бачыць, некалькі валуноў, мох,
дрэвы. Калі вось, напрыклад, ідзе будоўля новага дома, там не зрубліваюць усе дрэвы. На гэтым месцы будзе дом, там дрэў няма. 3 метры ўлева ўжо растуць дрэвы, іх ніхто не трогае. Былі пабудаваны некалькі шматпавярховых дамоў поўнасцю з дрэва. Усё больш і больш пытаюцца выкарыстоўваць прыродныя матэрыялы. Я жыву ў раёне, які знаходзіцца на востоке Хельсінкі, апошняя станцыя метро. Здесь вельмі такая жывая прырода. Звычайна, калі ўвечары павяртаюся з працы, бачу ці зайцаў, ці вавёрак. У Фінляндыі сусед Расія, бомбасховішча, напрыклад, знаходзіцца у мяне побач з домам, але шмат дамоў, у якіх бомбасховішча ўнізу. Калі пачыналася вайна в Украіне, была вялікая праверка бомбасховішча, якім яны стане па ўсій Фінляндыі. Заходзім у звычайны фінскі пад'езд. Заўжды зустрічае нас спісак жыльцоў, хто на якім паверхе жыве. Гэты дом не вельмі такі багаты, таму ім толькі адна сауна. Таксама здесь ёсць склад для велосипедаў, детских колясок и другого инвентаря. Раньше в Финляндии было принято, каб у доме жыў нейкі такі мужчына ці жанчына, які глядзеў за усім доме, правадзіў мелкія ремонты. І у нас такі таксама жыў, але ж зараз ён вельмі таком слабеньком стане, ён уже вельмі пажылы. Але ж вось яго такі уголок, дзе ён свой інструмент храніў, і мы можам зараз карыстацца, калі гэта каму нешта патрэбна. Адзін ключ адкрывае амаль што ўсе дзверы, і кватэру, і сауну, і сарай. Такія тут каморкі, таксама яны заўжды ёсць у ўсіх жыльцоў. А ў некаторых дамах яны знаходзяцца на крышы, у некаторых дамах яны знаходзяцца ў падвале. Вітаю вас у звычайную фінскую кватэру. У мяне кватэра трохкомнатная, 70 квадратных метров. Это самая большая комната-гостиная. Есть таксама балкон. Кухня таксама вельмі вялікая для мяне. Я вельмі гэтым задаволены. Вельмі падабаецца, калі халадзільнік аддзельна ад маразілкі. Вельмі зручна, хотя я жыву адзін. Ты тут весь хлам снимаешь, ну что ж ты такой? Таксама лічу самай важнай штукай на сябе на кухні гэта пасудамойка. У мяне невялікая траўма дзетства, калі мяне заўжды застаўлялі мыць пасуду пасля ўсіх. Ванная, на жаль, нічога не адрамантавана. Яна ў сваім 83-м годзе так і выглядала. Не рамантаваў, бо будзе вельмі хуткім часе ремонт у ўсім доме труб. Гэта 2 спальні, адна больш вялікая, со сцяной з шкафоў. Я яе выкарыстоўваю для сябе ці для гасцей. Другая спальня, яна таксама з'яўляецца маім працоўным кабінетам для абучэння. Тут мой камп'ютар. Кватэра ў мяне трохпакаёвая, займае 70 з паловай квадратаў. Купляў яе каля 8 гадоў таму назад, плаціў 168 тысяч евро. Квартплата здесь стабільная на працягу ўсяго года. Яны суміруюць усе расходы, якія былі на працягу года, і дзеляць іх на таксама калічества квадратных метраў і месяцы, каб яна была стабільнай заўжды. Я плачу каля 480 евро за сваю кватэру. Калі я выбіраў кватэру, маім главным крытэрыем было тое, каб наступныя дамы былі далей ад майго, я мог бачыць нейкую перспектыву са сваіх акон. Калі я вучыўся на медбрат у Фінляндыі, у мяне было 4 практыкі у розных дзіцячых садках. Я пабачыў тое дзяцінства, которого, на жаль, у мяне не было. Гэта свабода. Дзеці былі вельмі вольныя, свабодныя. Ім дазвалялася атрымліваць тот досвед, які яны жадалі атрымліваць. Напрыклад, шоў дождж, па часе должна быць прагулка. Як і ўсе дзеці, яны бачуць лужу і туды вось так ныряюць у гэту лужу. Я там аднаго выцягваю, другога, трэцяга. Падходзіць настаўніца, спрашиваю, што ты робіш? Зачем ты гэта робіш? Я говорю, так яны ж будуць мокрыя, яны ж там забалеюць, яны там гэту воду п'юць. Чаму ты не даеш ім жыць? Гэта іх досвед. Ты ім зараз останавливаешь іх развіццё,
останавливаешь знайомство з жыццём, у дзіцёнка праца, гуляць, пазнаваць мір. Вось яны прыходзяць у дзецкі сад працаваць, гуляючы і пазнаючы мір. А вось гэтыя бар'еры, нельзя там лезці туды, нельзя есть песок, там купацца ў лужы. Ім усё можна.